Як так сталося, што адзін чалавек ужо 3 дзесяцігоддзі раздражняе Александра Лукашенку больш за многіх іншых апанентаў? Беларусь хочешь, ты ж в тюрьму, пойду в тюрьму. Хорошо. Забрали его. Не бросишь же его, все-таки наш человек. 11 верасня 25 году у выніку дамоўленасцяў прадстаўнікоў прэзідэнта США Дональда Трампа з Александром Лукашенкам з турмаў і калоніяў вызвалілі 52 палітвязняў з умовай, што яны пакінуць Беларусь. Адзіным чалавекам, які адмовіўся ад такога выправаджэння, стаў 69-гадовы Мікалай Статкевіч. Гэта Мікола Статкевіч падчас суду ў снежні 21 года. У той дзень яму прысудзілі 14 год турмы за нібыта арганізацыю масавых беспарадкаў. Но если он хочет лидером быть по сжиганию автомобилей и домов милиции, ну то пускай там находится. Але затрымалі Статкевіча яшчэ ў траўні 20-го года за некалькі месяцаў да выбараў, якія беспарадкі ён мог арганізаваць з турмы. У верасні мінулага году Статкевіч яшчэ на беларускім баку мяжы вырваўся з аўтобусу, у якім везлі палітвязняў. Постаць самотнага мужчыны на нейтральнай паласе, бачная праз аб'ектыў камеры назірання, калісьці стане адным з візуальных сімваляў супрацьстаяння рэжыму Лукашэнкі. За 31 год Лукашэнкі ва ўладзе Статкевіч сумарна правёў за кратамі 12 гадоў. Зразумела, што вызвалялі яго не раз. І сам Статкевіч ніколі гэтага не прасіў. Я не напісаў ніякага прашэння і ніколі не зрабіў бы гэтага. Дзякую вам. Так было ў 2015 годзе, калі Статкевіча вызвалілі па амністыі Лукашэнкі. Тады Статкевіч адбыў 6-гадовы тэрмін у турме за ўдзел у акцыі пратэсту пасля выбараў 10-го году. Але ані тады, ані пазней палітык не пакінуў Беларусь. Я не з'еду, мы разам зробім эту краіну нармальнай і вольнай. Гэта барацьба Статкевіча за нармальную і вольную краіну працягваецца з пачатку 90-х. А да гэтага Статкевіч зрабіў кар'еру савецкага афіцэра. Ён скончыў Менскае вышэйшае інжынернае зенітна-ракетнае вучылішча, а пазней вайсковую акадэмію супрацьпаветранай абароны. Даслужыўся да звання падпалкоўніка, выкладаў у вайсковай вучэльні. Гэта быў чалавек сістэмы, але ў канцы 80-х ён зарабіў нечаканы выбар. Замест кар'еры афіцэра ён пайшоў у палітыку і адным з першых афіцэраў адкрыта падтрымаў незалежнасць Беларусі. Зважай! Присягаем народу Беларуси. 8 верасня 1992 года Мікалай Статкевіч на чале беларускага згуртавання вайскоўцаў арганізаваў сімвалічную прысягу беларускіх афіцэраў запасу на вернасць Беларусі. На працягу года Міністэрства абароны і праўладныя дэпутаты сабацировали прыняцце прысягі беларускімі афіцэрамі. Высоко нести гонор и годность воина. Высоко нести гонор и годность воина. Не шкадуючи свайго жыцця. Не шкадуючи свайго жыцця. Абараняць народ. Абараняць народ. І дзяржаўныя інтарэсы Рэспублікі Беларусь. І дзяржаўныя інтарэсы Рэспублікі Беларусь. Гэта было за 2 гады да таго, як Лукашенка стаў першым прэзідэнтам незалежнай Беларусі. І нагадаю, калі гэтая незалежнасць прымалася беларускім парламентам, дэпутатам, якога быў і Лукашенка, сам ён не прымаў удзел у галасаванні, хаця ў той дзень быў на працы. Застаўся доказ. Вось здымак стэнаграмы паседжання 25 жніўня 91 года. Фармальна Лукашенка мог знаходзіцца ў зале, але не рэгістраваўся на галасаванне, каб не быць датычным да рашэння сесіі незалежнасці. Статкевіч жа стаў адным са стваральнікаў беларускага згуртавання вайскоўцаў арганізацыі, якая выступала за беларускую армію і незалежную дзяржаву. У 90-е Статкевіч стаў таксама адным з лідараў беларускай сацыял-дэмакратыі. Тое, што адбываецца ў краіне, гэта вынік таго, што ва ўладзе апынуліся людзі, якія не могуць кіраваць краінай. Лукашенко не можа кіраваць эканомікай. Ён не можа падбіраць нармальных людзей для кіравання краінай. Прынцып адданасці, халуйства, вось галоўнае. Што атрымалася? Ён узначаліў беларускую сацыял-дэмакратычную партыю «Народная грамада».
Сярод іншых палітыкаў яго вылучала вулічная актыўнасць. Статкевіч быў рухавіком пратэстаў, вулічным байцом. Все, кроком, руш! Пошли! Вот и будем, не заминайте руку! При своей земле ходим, не прибужай! У канцы 90-х ён стаў адным з арганізатараў масавых пратэстаў супраць інтэграцыі Беларусі з Расіяй і супраць аўтарытарных зменаў. Менавіта тады яго імя ўпершыню стала раздражняць уладу. У 2004 годзе Статкевіча ўпершыню судзілі. Яго абвінавацілі ў арганізацыі пратэсту з нагоды рэферэндуму, які даў Лукашэнку права бясконца балатавацца ў прэзідэнты. Суд прысудзіў тады Статкевічу 3 гады абмежавання волі, так званую хімію. У 10-м годзе Статкевіч стаў кандыдатам у прэзідэнты. За некалькі дзён да галасавання ён прыйшоў на дэбаты на беларускае тэлебачанне. Лукашенка іх праігнараваў, але Статкевічу гэта не перашкодзіла жорстка звяртацца да свайго апанента. Чаму не прыйшоў гэты чалавек? Ён што, баіцца мужчынскай размовы? Вочы ў вочы. У 94-м годзе Кебіч прыйшоў і размаўляў. Ён што, толькі з халуямі можа размаўляць, ці што? У чым Статкевіч не меў тады рацыі? Са Статкевічам вайб быў зусім іншы. И не надо ля-ля нам тут про свой крутой рейтинг. Этот рейтинг у тебя давно уже глубоко опал и безнадежный. Прапагандысты былі ў разгубленасці, а Статкевіч быў як ураган. А ты верни, что украл. Верни нам выборы, а то мы сами придем и их отнимем. Статкевіч, як і абяцаў, пайшоў на плошчу разам са сваімі саюзнікамі і прыхільнікамі 19 снежня 2010 году. Ясно? Идем по чуть-чуть. Гэта была адна з самых драматычных кампаній у гісторыі Беларусі. Статкевіч быў адным з лідараў той плошчы. У ноч пасля пратэсту яго арыштавалі. Пазней суд прысудзіў яму 6 гадоў калоніі. Пасля вызвалення Статкевіч мог знікнуць з палітыкі, бо шмат хто так зрабіў, але не ён. Ён зноў пачаў арганізоўваць акцыі пратэсту. Выступаў супраць стварэння расійскіх ваенных баз у Беларусі. Усе разам, і гэты рух, і іншыя арганізацыі створым моцнае всеагульнае аб'яднанне, мэта якога вярнуць уладу беларускаму народу. Выступаў супраць фальшывых выбараў, напрыклад, у кастрычніку 2015 года. Зараз тут адбудзецца кароткі мітынг, пасля гэтага мы пройдзем по нашаму гораду, каб усе ўбачылі, каб як мага болей людзей познала наши сцягі, каб людзі на нашым прыкладзе маглі пераадольваць свой страх. Статкевіча ізноў пасадзілі, але гэтым разам на суткі. Калі ў Менску пратэставалі прадпрымальнікі, Статкевіч ізноў быў на плошчы разам з імі. Без усяго гэтага павышаць кошты, не ведаючы, колькі яны там трацяць і як яны працуюць, гэта рабаўніцтва. У 17-м годзе Статкевіч ладзіць мітынг супраць вучэнняў «Захад» 2017. Мы захаваліся як народ, як нацыя. Мы мелі сваю дзяржаву і аднавілі яе толькі таму, што ў кожным пакаленні былі людзі, якія ставілі лёс сваёй краіны вышэй за ўласны лёс. Статкевіча арыштоўвалі, а ён зноў і зноў выходзіў на вуліцы. І не лез, за словам, у кішэню, калі звяртаўся да свайго галоўнага апанента. Слухай ты, блин, тварь, коли ты уже зрабил, коли ты человека выкрадаешь, хитро зачесанный, так скажи правду хотя бы, что ты крутишь? Пры гэтым такі тон быў зарэзерваваны толькі для Лукашэнкі. Перад нашай аўдыторыяй Статкевіч тады выбачыўся за такую рэзкасць. Даруйте. Але характар Статкевіча не станавіўся менш рэзкім з гадамі. У 20-м у яго таксама былі пляны актыўна удзельнічаць у кампаніі. Самое тяжкое пераадолець некі мінімальная колькасць пратэстаў. Улада за гэтым пільнуе. Бо яна ведае, што калі колькасць пратэстаў даходзіць 1000 до 5, то вся Беларусь потым вывальвае на вуліцы. Але яго арыштавалі яшчэ да выбараў. Ён не змог стаць кандыдатам.
Пасля пратэсту яго абвінавацілі ў арганізацыі масавых беспарадкаў. Суд прысудзіў яму 14 гадоў калоніі. Гэта адзін з самых вялікіх тэрмінаў для беларускіх палітвязняў. Пасля няўдалай спробы выкінуць Статкевіча з Беларусі, Лукашенка вярнуў яго ў турму, а затым усё ж таки вырашыў яго вызваліць. Ну, даже вот этого Статкевича. Ну, говорю, человек уже на исходе. Он же уже скоро помрет, не дай бог в тюрьме. У турме ў Статкевіча быў інсульт. Зараз ён праходзіць дома рэабілітацыю разам з любімымі людзьмі і катамі. Статкевіч небяспечны для Лукашэнкі не таму, што ў яго вялікі рэйтынг, і не таму, што за ім стаяць грошы або медыя. Ён небяспечны па іншай прычыне. Ён прыклад чалавека, які не зламаўся, афіцэр, які адмовіўся служыць сістэме, палітык, які не пайшоў на кампраміс, палітвязень, які не папрасіў літасці. Для аўтарытарнай улады такія людзі самыя небяспечныя.